Наш родный хор адметны, незвычайны. А в чым сакрэт? У спеўнасці душы, што задае тон дзіўнаму гучанню, калі анёлы рады заслужыць. Бо прыгажосцю шчырасці лагодзе, пакоры ціхай, вернасці святой, сардэчнай еднасці і сціплай згодзе. На чым трымаецца музычны строй, і да пры ёй матулінай апекай сатканы кожны рух, каб патуляць, дапамагаць маліцца чалавеку, яго душу да неба акрыляць. Таямніча, нябесна, узнёсла, абудзіла душу навіна. Добрай весткай і песняй анёльскай прыляцела нарэшце вясна. І не важна, што ціхі зімовы люты месяц стаіць на дварэ. Зазвінелі, як жаўранкі, словы: дайце сонейку выйсці скарэй, колькі мае праменьчыкаў ясных і няўлоўных, раптоўных, як міг. Далікатна, празрыста, выразна у душы гранне струн залатых. Закранула, як след за жывое, цудадзейным узмахам крыла. Трапяткое да слёз, тры святое, і духоўная радасць прыйшла.